Найпрыгажэйшы з усіх на зямлі, над сям'ю каштоўнымі ўзгоркамі, за сёмым вадападам у хаце сямі гномаў жыве прыгажэйшая з усіх жанчын Беласнежка. Беласнежка ляжыць мёртвая ў лесе. Лоўчы прынёс мне дорог. Вось, яе сэрца. Беласнежка жыве, найпрыгажэйшая з усіх яна, а ў руцэ трымаеш ты сэрца дзіка. Сэрца дзіка? Ён мяне ашукаў. Сэрца дзіка, нікчэмны дурань! Я сама пайду да хаты гномаў, яны мяне там нават і не западозраць. Так, а цяпер для гэтага мне патрэбна формула ператварэння красы ў пачварнасць, каб памяняць мае каралеўскія шаты на жабрачую вопратку. Так, ага, вось яно. Прах муміі мяне састарыць, а для адзення ночы чэрнь. Зменіць голас рогат старой каргі. Пасівеюць валасы ад галаса вусцішу. Парыў ветру распаліць мае знявагу, нянавісць і пагарду. Бліскавіца ўсё добра змяшае. Цяпер мой эліксір свой чароўны заклён пачынае. Ах. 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 О, гляньце, мае рукі. Мой голас. Мой голас. Цяпер яны мяне не пазнаюць. Какой красуне патрэбна адмысловая смерць. Цікава, якая. Патруксаны яблык. Сонная смерть. Калі ахвяра надкусіць атручаны яблык, яе вочы заплюшчацца назаўсёды соннай смерці.